Зараз перакінемся. О, мікрафон запрацаваў. Гэта штэкер, напэўна, трошкі падгальмоўвае. Прабачце, калі ласка, вітаю вас. Зараз будзе папіскваць трансляцыя. Мы яшчэ не выяснілі, што так дае нам такой дрэнны гук. Вось, лазіла учора, глядзела у наладах, шукала у гугла, як гэта вырашаецца. Нічога там не сказана пра піск, якой падчас трансляцыі адбываецца. Таму хлера яго ведаю, што адбываецца. Зараз прыбяру, мне трошкі АБС-ка тут крычыць, што вам гучна занадта. Вось, таму прабачце ўжо запіск. Старонні гэты не ведаю, як яго прыбраць, шчыра кажу. Спрабавалі ўжо ўсё тэхнічна зрабіць, але, на жаль, ніяк. Як яго прыбраць, шчыра кажу, спрабавалі. Тут так, ну, не ведаю, што з гэтым піскам рабіць, сябры. А, Раднюля, ты не... Прабачце мяне, калі ласка, Сергей Лавенко, вітаю. Джеймс Бонд, мае абдымашачкі шчырыя, вельмі рада бачыць. Пацалункі, ўсё, што можна проста прымяніць зараз у сучаснай гісторыі. Сябры, калі вам занадта пішыць, трошкі прыбярыце, калі ласка, гук на сваіх прыладах, таму што, ну, я тэхнічна не магу яго неяк ліквідаваць, таму што гэта хутчэй за ўсё ўжо павязана тэхнічна з машынай, таму прабачце. Бабка Ёшка, вітаю. Нават ведаю, хто піша, жыві вечна, моя радзімая. Васіль Антанюк, вітанечка, вітаю вас шчыра. Язэп Коўдра, гуку няма, ўжо ёсць, вітаю. Дзякуй шчыра, што завіталі да нас. І Артем Румянцев, вітаю. Вітаю, сябры, дзякуй за добры настрой. Астатняга часу, шчыра кажу, ён усё лепей і лепей. Не забывайце, што мы працуем за нашымі праектамі, не забывайце, што гэта вельмі важліва. Сёння ў антыкрызіснай прыйшло два паведамлення пра дапамогу. Антыкрызісны далучаецца. Ёсць пэўныя пытанні ў нас да некаторых структураў ва ўкраіне, але у доўгі час сёння спрабуем вырашыць, як гэта ўсё адладзіць. Караце кажучы, праблемы не толькі ў нас. Што галоўнага сёння за дзень будзем з вами абмяркоўваць. Добры настрой апранаце, калі ласка, на сябе. Лавіце абдымахі сонечныя ад Хелен Мінскай. І сёння будзем шмат размаўляць пра Мікалая Статкевіча, таму што такая непрыемная для нас заўтра будзе дата. Мы не будзем відавочна яе адзначаць, але прыцягнем увагу. 500 дзён за кратамі. Гэта шалёны тэрмін для нас. Абсалютна можаце сабе ўявіць, што літаральна вось зараз 500 дзён, але агулам ужо больш за 10 год ён знаходзіцца ў няволі. І, канешне, мы не даем нікому магчымасці забыць яго імя, прыбраць, як спрабуюць прыбраць лідараў апазіцыі з інфармацыйнага поля. Не. Я нагадаю, што Мікалай Статкевіч быў адзін з лаўрэатаў Сахараўскай прэміі, таму для нас гэта вельмі вядомы палітык, вельмі значны палітык. Гэта наш лідар, лідар маёй каманды, народная грамада. І, канешне, мы, як актывісты, павінны рабіць усё дзеля таго, каб яго імя лунала, і беларусы, і беларусы замежжа, і актывісты з замежжа ведалі сапраўдных герояў апазіцыі, сапраўдных герояў Беларусі, сапраўдных лідараў, якія не баяліся у любую погоду, у любое надвор'е, дождь, снег. Яны выходзілі, я памятаю Мікалая Статкевіча падчас нашых снежаньскіх акцый супраць інтэграцыі з Рашкай. У той час яго атруцілі, пані Марына, яго дружына, зрабіла ўсё для таго, каб ён падняўся на ногі. Мы прасілі актывісты не прыходзіць на плошчу, каб ён сябе аберог, таму што папераду нас чакала вялікая прэзідэнцкая кампанія, але Мікалай Статкевіч, вось гэта той сапраўдны лідар сваёй каманды, лідар плошчы, якой прыйшоў, не гледзячы на дрэннае пачуццё,
Ён актыўна даваў інтэрв'ю, і толькі ў нас кулуарна мы ведалі, што ён пачувае сябе вельмі дрэнна, але ён быў побач з намі, ён трымаў сцягі, ён вёў калону. І вось гэта той яскравы прыклад таго, як неабходна выходзіць. І мы заўсёды кіраваліся яго парадамі, мы прыслухоўваліся да таго, што ён нам кажа падчас акцыі, як сябе паводзіць, што лепей рабіць. І на сённяшні дзень я ганаруся сваёй камандай, таму што колькі б разоў нас не затрымлівалі, як бы не спрабавалі ціснуць на нас, а ніводны з нашых актывістаў не здаў сваіх паплечнікаў, не адчыніў паролі на тэлефонах. Таму тут парады Мікалая Статкевіча, шчыра кажу, яны для нас вельмі важлівыя. Таксама мы чытаем яго лісты з-за кратаў. Пані Марына Адамовіч пагадзілася любезна іх публікаваць. Частка з лістоў, якая кранаецца нашай актывісцкай дзеяльнасці, падзея ў Беларусі, даходзіць да агульнай аўдыторыі. Вы можаце пабачыць гэта як на нашых пляцоўках, канале Народная грамада, так і ў Facebook на прыватных старонках Марыны Адамовіч, дзе яна публікуе тэкстава і таксама зачытвае на камеру паведамленне ад Мікалая Статкевіча. Я нагадаю, ён адзіны, хто не прымае ўдзел у судзілішчах, ён не вызнае гэта за суд. І партызан 100 гривень, жыве Беларусь, падтрымаем Хелем, дапаможам Хелем фінансава для абсталявання, для экстрэмаў, пашкадуйце свае вушы. Дзякуй, партызан. Так, у мяне тут стаіць пытанне гостра новага абладнання, але я не зараз. Вось, павяртаючыся да даныта да Мікалая Статкевіча, хацела бы зазначыць, што 500 дзён без яго для нас гэта вельмі складаная лічба, таму што ён заўсёды ведаў, што рабіць у той або іншай сітуацыі. І за што я вельмі шаную яго, ён ніколі не паказваў апазіцыю з боку нейкай злачыннай апазіцыі, злой апазіцыі. Ён дэмакрат, ён патрыёт. І, канешне, зараз, калі б Мікалай Статкевіч быў на волі, вы бы бачылі зусім іншую Беларусь. Я ў гэтым абсалютна ўпэўнена. Таму мы працуем, мы крычым за яго вызваленне, таму што вось гэта той з кагорты палітыкаў, якія будуць пра Беларусь. Такія палітыкі, якія будуць абараняць інтарэсы Беларусі і ніколі не дадуць здраднікам магчымасці кіраваць дзяржавай. Ён абсалютна ніколі не ішоў на дагаварнікі з уладай, ён ніколі не датрымліваўся меркаванне, што з лукашыстамі можна дамаўляцца, ён бы ніколі на гэта не пайшоў. Дзень вітаю. Ён не падпісваў угоду у 15-м годзе, ён не падпіша яе зараз. Мы абсалютна ўпэўненыя, што ён будзе і надалей трымацца той крапкі зору, якой ён датрымліваўся ўвесь гэты час. І наконт судзілішча, якое адбываецца, гэта Мікалаю Статкевічу належыць фраза, якую ён адрасаваў аднаму умоўна суддзі. Мы прысутнічалі падчас вось гэтага судзілішча ў зале паседжання, і я перадаю вітанне таму упоратаму, якой выносіў рашэнне па Мікалаю Статкевічу зачыніць яго за краты на першыя 15 сотняў у 2020 годзе. Ён яму тады сказаў: «Мужчына ў сукені, куды вы пайшлі? Проста адчыніце папку і прачытайце рашэнне». Ён іх не баяўся ніколі, ён не баіцца іх зараз. Мы ведаем, у якіх умовах ён знаходзіцца, яны жудасныя, і, канешне, тое, што спрабуюць зам'юціць імя нашых лідараў, зам'юціць імя апазіцыі, якая ўвесь гэты час вела барацьбу, гэта, на наш погляд, здрада, таму што сёння я буду павяртацца да гісторыі, сёння я павярнусь да плошчы 2010, таму што, на мой погляд, абсалютна годны тэкст напісаў
Сергей Марцелев, гэта мой вельмі добры сябра, гэта адзін з людзей, якой займае годную пасаду ў нашай камандзе. Нерлі Ол піша, так, з Свярынцам сварка была. Я скажу так, што я ўжо звяртала ўвагу на тое, што мы можам быць розных поглядаў, з розных камандаў, з рознымі праграмамі, з рознымі накірункамі. Гэта нармальна, так працуе дэмакратыя. Але мы ніколі не апускаліся на ўзровень сам дурак. Ніколі Мікалай Статкевіч не дазваляў сабе ў адрэсу сваіх апанентаў нейкія брыдкія выказванні. Ён ніколі не апускаўся да ўзроўню прыватных асабістых абразаў. Гэта краналася толькі Лукашенка, таму што той гэта заслугоўвае. Вось, але Зервіл Саша, вітанечка, вітаю. Добрый вечар. Вось, таму, так, Мікалай Статкевіч, ён з тых палітыкаў, якія павінны быць у калоні лідараў весці беларускі народ, і, канешне, мы, яго каманда, будзем спрыяць гэтаму. Ніхто не забыць, нішто не забыта, і я яшчэ раз скажу, усе судовыя паседжанні, яны пісаліся намі, ўсё гэта архівуецца народнай грамадой, і рана або позна прыйдзе час, калі кожны адкажа за свае дзеі, безумоўна. Сёння я слухала інтэрв'ю кіберпартызанаў, якія яны давалі на Маланкі. Гэта годная каманда, я не разумею людзей, якія іх крытыкуюць. Вось гэта зноўку з пазіцыі кожны робіць ад сябе, што можа, і кіберпартызаны адчынілі для нас новы абсалютна дагэтуль невядомы выгляд барацьбы, інфармацыйная барацьба. Тое, што ім у рукі трапіла, і яны паведамілі сёння, што на сённяшні дзень апрацован толькі 1% той інфармацыі, якую яны атрымалі, і колькі папераду шакуючых інтэрв'ю, тэлефонных размоваў у нас ёсць, я разумею, чаму палае у так званай новай апазіцыі. Таму што іх размовы таксама ў руках кіберпартызанаў. І нам прадстаіць яшчэ шмат чаго цікавага пачуць, і шчыра кажу, я так пачала сама згадваць, што я там в размовах з сваімі паплечнікамі казала, і шчыра кажу, я тут абсалютна ўпэўнена, што мы, як актывісты, нават і не супраць, каб нас выкладалі, таму што ўсё тое, што мы рабілі, яно было на карысць Беларусі, і вось тут сапраўды усе ялкі, паролі могуць стаць вядомымі, і зразумела, хто за што ішоў. Я нагадаю, што мы не фінансуемся, каманда народнай грамады знаходзіцца на поўным самазабеспячэнні, у нас немає кіруючага зверху, якой намі маніпулюе і распавядае, што мы павінны казаць. Таму кожны з актывістаў народнай грамады гэта абсалютна вольны актывіст, з сваёй крапкай зору. Мы можам паміж сабой спрачацца, вось як Нерлі Ол, напрыклад, сказаў, што так, з Паўлам Свярынцам таксама былі спрэчкі. Але гэтыя спрэчкі заўсёды краналіся Беларусі, і гэта два палітыка наймацнейшых на сёння палітыка, якія маглі спрачацца толькі ў пытаннях, як лепей зрабіць для Беларусі. Я яшчэ раз падкрэслю, я не памятаю, каб Павел Севярынец, або хтосьці з нашых апазіцыйных сяброў, там Андрусь Войніч, або Яўген Афнагель, або Шэры Кот. Мы заўсёды з павагай ставіліся да сваіх апанентаў. Мы заўсёды з павагай ставіліся да таго, што яны робяць. І я яшчэ раз нагадаю, падчас пачатку прэзідэнцкай кампаніі, калі шмат крытыкі было ў нашу адрэсу, калі мы абмяркоўвалі розныя палітычныя рухі, іх падыходы, я нагадаю, Паўлам Севярынцам і камандай было прынята рашэнне адзінага кандыдата высунуць на прэзідэнцкія выбары, і яны патрапілі пад шквал нашай крытыкі, але гэтая крытыка была канструктыўная. І заўсёды мы падкрэслівалі, што якой бы вы шлях не абралі для вызвалення Беларусі, гэта годна, таму што гэта кажа пра тое, што вы за вызваленне нашай дзяржавы, за тое, каб Беларусь была вольная і незалежная. А рознасць думок
гэта і якраз не ёсць лукашызм. Лукашызм гэта адна фігура, у руках якой сканцэнтравана ўся ўлада. Мы супраць гэтага. Мы мяркуем, што неабходна, каб галіны ўлады былі падзелены. І вось гэтыя лукашысцкія суды, якія мы сёння назіраем, гэта роўна гэтая гісторыя. Таму так, мы будзем спрачацца паміж сабой. Так, я буду выказваць сваё незадавальненне штабамі, калі яны робяць нешта не тое. Я падкрэсліла бы, што у справе Нюрнбергскага працэсу, якой зараз, магчыма, можа распачацца, прымае ўдзел мне так нелюбімы НАУ. Але яны гэта пачалі. Я не магу не зазначыць, што гэта важліва. І вось гэты крок з іх боку, ён дзейсна вельмі карысны, і ён ідзе на карысць Беларусі. Як бы я не ставілася да іх дрэнна, гэта не кажа пра тое, што я любую іх ініцыятыву павінна, прабачце, паносіць. Гэтага не будзе. Калі годная ініцыятыва, мы яе падтрымаем, наадварот. Таму што яна ідзе на карысць людзям і на карысць Беларусі, на карысць нам як нацыі. Таму давайте будзем чэмнымі. Вы можаце не любіць персаналію, але калі ёсць адзнакі таго, што робіцца нешта для палепшання умоў у Беларусі, давайте будзем аб'ектыўнымі. Таму тут я яшчэ раз скажу, вось для нас Мікалай Статкевіч гэта такая прыватная асоба, якая была заўсёды за аб'ектыўнасць. Любая спрэчка, яна азначае, што мы спрабуем вырашыць нейкае пытанне, якое будзе карысным у будучыні. Сёння шмат было навінаў з Беларусі. Зараз мы абмяркуем асноўныя. Я вітаю Оксаначку Жывіцьку. Вітаю, шаноненькая. Степан. Павяртаюся да нашых першапачатковых стрымаў, дзе я бачу мае мадэратары. Я вам шчыра дзякую за тое, што вы сачыце за трансляцыямі, даеце своечасова анонсы і дапамагаеце нам у барацьбе з маскавітамі, якія так і бягуць залезці ў чаты. Я ад сябе зрабіла ўсё магчымае, каб чат абараніць ад усялякай навалачы. У нас стаіць таймінг 5 секундаў для тых, хто падпісаўся на канал. Таму 5 хвілінаў, прабачце. Таму проста зараз набегі арды. Яны выключаны. Владимир, вітанечка. Яны выключаныя, пачувайце сябе спакойна ў чаце, атрымлівайце задавальненне ад размоваў і абмяркоўвайце паміж сабой цікавыя падзеі. У чаце можна пісаць навіны рознага характару, калі яны тэрміновыя, калі яны маюць сэнс. Я звярну на іх увагу, тым больш, што тэхнічна зараз чат перада мной, і мне не патрэбна бегаць па 1000 прыладах і шукаць, дзе там мой YouTube. І так пачнем. Гісторыя з ковідам складаная. Сёння з зямлі прыходзілі паведамленні пра тое, што прабачце, у паліклініках нашым дактарам адмаўляюцца рабіць ПЦР-тэсты, а тым, хто спрабуе гэта зрабіць, раюць прышчапіцца супутнікам. То бок сітуацыя абсурдная. І калі людзі паведамляюць, што ў іх ёсць адзнакі захворвання на ковід, гэта ставіцца як звычайна ОРВІ і раюць лікавацца ад проста прастуды, і ніякіх ковідных гісторый у Беларусі няма. У той жа час учора мы звярталі ўвагу на тое, што замаўляецца лекарнямі шмат мешкоў для трупаў, шмат кісню. Кісню не хапае. Сёння таксама прыходзіла інфармацыя, што кісню не хапае ў лекарнях вельмі шмат, і гэта цэлая праблема ў Беларусі. Таму вось той прызыў, што зараз лепей пабыць дома ў бяспецы, ён набывае для нас абсалютную велічыню, таму што на кону зараз жыццё кожнага беларуса, таму што меры пра спыненне вось гэтай ковіднай гісторыі не прымаюцца аніякія, і мы назіраем абсалютна жудасную сітуацыю, калі лукашысцкай уладзе чым больш беларусаў загіне, тым лепей, таму што абсалютна зразумела, што лукашызм зараз ён кіруецца з Крамля, а мэта Крамля знішчыць усё беларускае, у тым ліку нацыю.
Вось, таму, сябры, калі ласка, беражыце сябе. Страйк – гэта наша ўсё на сённяшні дзень, і гэта ўжо набірае сілу, дзейсна, якая будзе ратаваць жыццё беларуса. Дзве навіны з Беларусі, якія кранаюцца ковіднай гэтай гісторыі. Адна з іх гэта Алена Амеліна. Прабачце, буду адразу перакладаць, таму што чамусь у беларускіх суполках падаюцца навіны расійскай мовай, за што я за іх абражана прыватна, таму што беларускія навіны, на мой погляд, павінны хаця б падавацца двумоўна, калі вы такія прынцыповыя, не хацеце страчаць расійскамоўную аўдыторыю, но дублюце навіну ў беларускамоўным варыянце, таму што вы можаце страціць беларускамоўную аўдыторыю ў тым ліку. Таму мне падаецца, што тут неабходна працаваць якасна, карысна. Я спрабую сябе таксама пераканаць, я раблю рэпосты расійскай мовай, але у мяне крытычна не хапае часу займацца перакладамі. Таму прабачце, хто ў маёй суполкі ў Тэлеграм, так, падаюцца ўжо рэпосты расійскай мовы, але гэта тэрміновыя навіны, якія я лічу неабходным надаць аўдыторыі, таму што я нагадаю, у суполкі знаходзяцца як украінцы, так і беларусы. Калі беларусы збольшага валодаюць інфармацыяй, то украінцы відавочна сачаць за украінскай гісторыяй. Тут таксама на дах не налазіць тое, што адбываецца, таму больш для украінскай аўдыторыі проста паведамляю, што адбываецца ў Беларусі. Вячеслав Стадевич, вітаю. Хелен завжди будзе такая. Не, мы будем лепей, я спадзяюся, хутка, тому што мяне гэта гучная гісторыя, шчыра кажу, уже трошки, я учора плакала, тому што я паслухала стрым, зноў гэты піск, і у мяне учора ўжо слёзы каціліся, тому што я не ведаю гэта прыбраць, і мяне гэта вельмі. Дзве ахвяры сёння піша на руль Ол, так, дзве ахвяры. Бабка Ёшка піша, дочь и внучки с ковидными больными работать заставляют, но не оплачивают, потому что не те прививки. Так, дякую, шчырыя, дзейсна прыбіраюцца надбаўкі з медыкаў, якія працуюць з ковіднымі хворымі. Таксама паведамляюць, у нас ёсць суполка белая халаты, вызнана экстрэмісткай, я вам казала, у нас медыкі вызнаны экстрэмістамі. Зараз яшчэ да экстрэмістаў хутка маюць прылічыць гісторыкаў, таму што чырвонаносы Марзалюк сказаў, што гэта не сапраўдныя гісторыкі, яны каверкаюць гісторыю, вось толькі я сапраўдны гісторык, якой распавядаю, што СРСР быў цудам і лепшым, што ната ў хаты, Алекса Кавалів, вітаю вас. То бок, абсалютны сюр адбываецца ў Беларусі. Алена Амеліна, яна цяжка хварэла коронавірусам, гэта з паведамленняў нашага радыё. Журналістка нашай Нівы Кацярына Карпіцкая, якая знаходзілася ў адной камеры з Аленай, пісала о загінутай так. Сукамерніца Алена, самая энергічная і разумная з нас, памерла ад кароны. На Ахрэсціна мы усе хварэлі, Алене стала вельмі дрэнна за адзін дзень, яна амаль лежала трупам пад нарамі, мы заставілі яе хоць як-небудзь нешта з'есці, лікавалі усе гэта працэтамолам, але калі чалавеку зусім дрэнна, ратавалі антыбіётыкамі. Таксама паведамляюць, што Алену адправілі на ШВЛ, але яна так і не смагла аправіцца. Загінула дзяўчына маладая, на жаль. І таксама стала вядома сёння пра яшчэ адну жертву, ахвяру рэжыму Лукашенка. Сканчаўся кіроўца аўтобуса Павел Сібілёў, якога 10 жніўня 2020 году параніла на Пушкінскай. Паведамляецца, што пасля фальсіфікацыі выбараў пры разгоне пратэстоўцаў карнікі выкарыстоўвалі светлашумовыя гранаты і гумовыя кулі. Павел атрымаў раненне, калі павяртаўся ў салон аўтобуса, а потым яшчэ зверху прыляцела кулямі. У яго гарэла рубашка і скура. З больніцы Павел выпісаўся з мноствамі сур'ёзных дыягназаў. Таксама мужчына распавядаў, што ў яго знайшлі анкалогію. Ён перанёс некалькі аперацый і
праменевую тэрапію. За год 48-гадовы мужчына схудаў з 80 до 53 кілаграмаў, перадвігаўся з тросцю. Каб пачаць хіміятэрапію, Паўлу не выстачала вагі. У снежні 2020 году стала вядома, што ва ўзбуджанні крымінальнай справы па факце ранення Паўла Сібілёва было адмоўлена. Ну і таксама тут мы хацелі бы выказаць спачуцці, таму што гэта вельмі цяжка, калі ты атрымліваеш паведамленне, якія павяртаюць сябе ў падзеі жніўня 2020. Я яшчэ раз хацела бы падкрэсліць, мы ў пэўным аб'ёме прайшлі ўсю гэтую гісторыю, таму што мы кіруем праектам дапамогі, якой надае гэтым людзям магчымасць пачуваць сябе ў бяспецы, магчымасць не хвалявацца за бытавыя нейкія рэчы абсалютна. Таксама сёння да нас звярнуліся беларусы, якія ўжо перахварэлі на ковід, ім неабходна дапамога. Я нагадаю, у рамках праекта, на жаль, грамадскае аб'яднанне, якім я кірую, яно не мае права за статутам надаваць медычную дапамогу і зачыняць пытанні медычнага характару, але мы аб'яўляем агульныя зборы для такіх людзей і ад сябе спрабуем яшчэ паралельна зачыняць вось гэтае пытанне. Сёння нам агучылі суму 5140 гривень на лекі і на медычнае абслугоўванне. Гэта ўжо другой выпадак за тыдзень, калі да нас звяртаюцца ковідныя хворыя, і мы зачынілі з дапамогай дыяспар ужо адну захварэўшую, і зараз у нас ўжо другая захварэўшая, і нам паведамілі таксама, што ёсць яшчэ захварэўшыя на ковід беларусы. Ім надаюць медычную дапамогу ва ўкраіне, і шчыра кажу, у параўнанні з тым годам нам зараз выстаўляюць рахункі даволі такі разумныя, то бок амаль 5200 тысяч гривень, гэта трошки больш за $200, прыблізна 170 еўра. Гэта вось тая лічба за лекаванне ў стацыянары і на лекі пасля ковіду на восстанаўленне. Таму, сябры, мы дапамагаем і тут, таму не забывайце, што кожнага месяцу, в канцы месяца мы падзелім нашу данэйт-сістэму, грошы з данэйт-сістэмы, якія трапілі сюды. Адна часціна пойдзе ў Беларусь, таму што мы працуем па зямлі там, у тым ліку. Адна часціна будзе зачынена ўкраінскае пытанне, і адна часціна, я так мяркую, яна будзе зачынена ў бок беларусаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне. Нібыта застаецца мне, але паспрабую, мабыць, тэхнічна неяк вырашыць пытанне. Таму не забывайце, што ваша дапамога, яна вельмі для нас карысная. Вы ведаеце, што мы адчыняем рахункі, паказваем, куды ідуць грошы. Мы ніколі, дзякуй Богу, не былі абвінавачваны ў нейкіх махінацыях з грашыма, таму працуем роўненька. І хацела бы зазначыць, што на сённяшні дзень антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», якой працуе ва ўкраіне, адзін з найкруцейшых праектаў, якой не засвяціўся ў скандалах, якой не палілі брудам, хаця спрабавалі, спробы накаціць на нас былі, як і зараз яны ёсць, таму што некаторым палітычным дзеячам наша дзейнасць не падабаецца, але сваёй працы мы зачыняем іх зяпы, і супраць нас яны папёрці не могуць. Таму, калі глядзяць тыя, хто не любіць нас, я хацела бы падкрэсліць, у вас нічога не атрымаецца, таму што на вайне як на вайне. Тетяна Ламейка, вітанечка, вітаю, ось так і співпрацюємо. Так, співпрацюємо. Дякую шчыра, мае ўкраінскія сябры. Сёння таксама ў сваёй суполкі я размяшчала інфармацыю, што у Рыгора Кастусёва пагоршылася здароўе ў СІЗА КДБ. Я нагадаю, Рыгор Кастусёў – гэта прадстаўнік БНФ, такі яры апазіцыянер. У яго падозра на онказахворванне, але на жаль, нічога ў гэтым пытанні не вырашаецца, яму не надаецца медычная дапамога.
мы ўжо крычалі пра тое, што ў нас ёсць кейсы на зямлі з онкахворымі, з людзьмі, у якіх складаныя захворванні хранічнага характару, ім не надаецца дапамога. Мы працуем па гэтых кейсах. Мы звяртаем увагу еўрапейскіх парламентарыяў, дыпламатаў на тое, што існуе такая праблема, і звяртаем на гэту увагу, крычым пра тое, што гэтым людзям тэрмінова патрэбная дапамога, але все вельмі складана, шчыра кажу, вельмі складана, і мне падаецца, што зноўку трэба крычаць аб гэтым, таму Кастусёў паведаміў наступнае: доктар мне робіць абязбольваныя уколы, хоць лягчэй у гэтым плане, хоць сплю начамі. За мінулы тыдзень толькі адну ноч былі прыступы, але з мачой пачала ісці кроў, заўважыў з чацвярга. Ужо больш і больш. Што гэта і чаму, пакуль невядома. Гэта ён піша у сваім лісце да дачкі Кацярыне. І таксама зазначаецца, што у 64-гадовага кіраўніка партыі БНФ падазрэнне на анкалогію, аднак ні самому Кастусёву, ні ягоным сваякам не паведамляюць пра вынікі абследаванняў. Усе у Кастусёва ўзялі аналізы і правялі некалькі абследаванняў, але больш ніякіх дзеянняў не рабілі. Па словах дачкі палітвязня, яе бацьку патрэбна аперацыя, пра што ідзе размова яшчэ з лета. Мы звярталі ўжо ўвагу, я нагадаю, што запісвалі ролікі, і яшчэ адна з такога характару навін. Сёння я заходзіла ў суполку, ёсць такая суполка «Лісты палітвязням» у Facebook, дзе час ад часу публікуюцца лісты адтуль, і сёння адно з такіх лістоў. Ура, мае круасаны дабраліся да Ксеніі. Недавно я напісала Ксеніі Луцкіной адкрытку і спытала, што я магу прынесці ёй у СІЗА. Яна адказала, што ў яе ўсё ёсць, і круасаны, бандэролю будзе дастаткова. Я адправіла круасаны, вось вестачка аб тым, што яны дайшлі. І справа, канешне, не ў круасанах, як піша сама Ксенія, а ў тым, што ёсць сувязь, значыць, лісты даходзяць. Ксенія мой герой. За час, праведзены ў ШІЗА, у яе развіваецца і расце пухліна ў галаўным мозаку, якая правакуе галаўныя болі. То, як яна пры гэтым трымаецца, уражвае. А яшчэ, як аказалася, яна моя суседка, і мы жывем на адной вуліцы. Ксенія Луцкіна з спісу анказахварэўшых, таму я ўжо не ведаю, якія дзверы стучаць, куды грукаць дзеля таго, каб перасталі знушчацца над нашымі анкахворымі. У мяне ёсць мой асабісты кейс да слёз, мой сябра з цяжкім захворваннем. Ён зараз таксама знаходзіцца за кратамі, і мы не можам перадаць яму лекі. І гэта для нас вось такая тэма палітычных зняволеных вельмі балючая, а хворых палітычных зняволеных яна проста рве душу для нас, таму што мы не можам ім дапамагчы. Вось гэта, разумееце, вось гэта сітуацыя, калі ты павязаны па рукам, па нагам, і ты нічога ўвогуле не можаш проста сказаць пра іх, проста нагадаць пра іх, гэта, яно прыбівае да зямлі. Таму што нібыта ты здатны пракрычаць аб гэтым, сказаць, што медыкі, звярніце на іх увагу, але тыя шлёндры, тыя проста нелюдзі, якія знаходзяцца і на Крэсціны, і на Жодзінай, і на Баранацкай турме, і на Мігілёве, гэта абсалютна нелюдзі, якія не надаюць дапамогу вязням. Людзям, якія знаходзяцца ў страшэннай сітуацыі, яны проста з ума сходзяць ад болю, і ў той жа час ім не надаецца медычная дапамога. Як можна атрымліваць задавальненне, калі чалавек корчыцца ад болю за кратамі, я не ведаю. Гэта якой мразю неабходна быць, каб проста назіраць. Таму, беларусы, я заўсёды вам кажу, самае страшнае ў Беларусі – гэта быць назіральнікам. Гэта страшна, гэта здрада Беларусі. Таму крычым. Любовь прышліца, вітанне, жыве Беларусь, жыве вечна, дзякуй шчыра за тое, што завіталі на стрымчык.
Сёння мы абмяркоўваем плошчу 2010, згадваем наперадодні 500-дзённага тэрміну Мікалая Статкевіча за кратамі, нашага лідара, сапраўднага героя Беларусі, якога мы, спадзяёмся, хутка дастанем за кратаў, таму што забіраць жыццё гэтага чалавека вось такім чынам, кожная хвіліна, яна бескаштоўная, ён бы мог працаваць на карысць Беларусі, але лукашысты баяцца яго і зачынілі на доўгі тэрмін ад нас. Я нагадаю, што дзеля таго, каб вось гэтая проста саромная справа Ціхановскага, дзе у тым ліку прымае ўдзел Мікалай Статкевіч, умоўна прымае ўдзел, ён у спісе, але не ходзіць на судовае паседжанне. Дык вось дзеля таго, каб затармазіць судовы працэс, прыбралі першапачатковую суддзю, зараз прызначылі нейкую новую шлёндру лукашысцкую. Вось, і такім чынам, судзячы за ўсё, гэтая справа пачнецца нанова, таму што не суддзе, а шлёндры лукашысцкай неабходна азнаёміцца з справамі, якія вешаюць на нашых хлопцаў. І вось гэты канвеер, гэтая карусель, яна можа быць бясконца, таму трымаем строй і не знікаем нікуды, наадварот, працуем яшчэ з большай моцаю, сілай, таму што ад нас залежыць, як хутка яны выйдуць. Ад народа Беларусі залежыць, як хутка яны выйдуць. І я яшчэ раз скажу, забастоўка наша ўсё. Не хварэйце, беражыце сябе, таму што Беларусь павінна быць з беларусамі, а не з навалачу, якая зараз проста шчэміцца. Сёння мігранцкі глядзела ролик па мігрантах, Польша выклала, дык вось стала вядома сёння, што таксама расіянцы раюць праз Беларусь ехаць у Еўропу. Таму трымайце руку на пульсе, не давярайце маскавітам, таму што яны ворагі і яны павінны быць за плотам і далей ад Беларусі, і неабходна браць з нашых сяброў літоўцаў і палякаў, толькі ўжо з іншага боку расцягваць плот, калючы дрот, каб гэтая навалач не пёрлася ў Беларусь. У 2012 годзе Мікола Статкевіч прысвяціў шчымлівы ліст Рыгору Барадуліну. Ён напісаў наступнае. Вялікі дзякуй за ваше прысвячэнне. У 2 радках вы сфармулявалі коротка і дасціпна той матыў, якім я зараз кіруюся. Я сам не здолеў бы так якасна і лаканічна адказаць пра прычыну, чаму я не магу папрасіцца усім тым добразычліўцам, якія раяць мне супрацьлеглае, бо сапраўды прычына тая ж. Не толькі ў дэвізе маіх шляхетных продкаў усрэмся, але не паддаемся. Таму чаму так адбываецца? Чаму сапраўдныя паэты так лёгка пранікаюць у тую сутнасць рэчаў і з'яваў, над якімі дыскутуюць адмыслоўцы? Я веру, што яны задаюць свае пытанні космасу і чуюць у сваёй душы адказы Бога. Жонка палітыка зрабіла для яго ксеракопію дыплома і гэтага прысведчання даслала за краты. Статкевіч адгукнуўся лістом. Гэтая падзея была прысвечана на конт прэміі, якую прысудзілі Міколе Статкевічу ў 2011 годзе з узнятым забралам. 24 лютага Статкевічу прысудзілі прэмію імя Юрыя Захаранкі за 11 год. Асуджаны кандыдат у прэзідэнты Мікалай Статкевіч даслаў з магілёўскай калоніі ліст народнаму паэту Беларусі Рыгору Барадуліну. За зняволенага мужа прэмію атрымлівала ягоная жонка Марына Адамовіч. На ўручэнні прэміі Владзімір Нікляеў зачытаў прысведчанне ад Рыгора Барадуліна. Рыгор Барадулін піша Міколу Статкевічу: «Мужнасць гартавалася заўсёды. У небадарным полымі святла. І не здаюцца рыцары свабоды, каб не зламаны Беларусь была». Шмат тэкстаў сёння мы шукалі прысвечаны Міколу Статкевічу. Адзін з іх заўтра вы пабачыце ад Владзіміра Нікляева.
І я хацела бы зазначыць, што калі павяртаешся ў тыя часы мінулага, вось у адрозненні ад бабарыкі, якое проста раіць не звяртацца да часоў мінулых, а жыць будучыняй, я хацела бы адзначыць, што мінулае будуе будучыню, таму што па Оруэлу, у каго няма мінулага, у таго няма будучыні. Будучыня ў нашых руках, калі мы разумеем, якія памылкі мы зрабілі і якія вынікі мы можам зрабіць і больш ніколі не прапускаць таго, што адбылося. Відавочна, што з зменай рэжыму ў Беларусі мы менавіта ўжо ніколі не павернемся ў часы лукашызму, але тут хацелось бы адзначыць, што мае бацькі меркавалі, што яны ніколі не павернуцца да сталінізму, але літаральна зараз у Беларусі 37-й год, масавыя рэпрэсіі, катаванні, забойствы, шмат загінутых і сапраўдны генацыд. Вынікі не зроблены, таму што не прайшлі судовыя справы па тых злачынствах, якія былі падчас масавых рэпрэсіях у Беларусі. Хутка будзе адзначацца ноч загінутых паэтаў. Гэта вядомая дата ў Беларусі, якая вядомая лукашысцкай улады не была ніяк адзначаная для нас. Для нас, для беларусаў, для сапраўдных патрыётаў, гэта адна з тых датаў, якая нагадвае нам, што было і чаго нельга больш прапускаць. Але, на жаль, сёння мы бачым, што лепшыя сыны, такія як Вітольд Ашурак, гінуць, так і не пабачыўшы волю, так і не пабачыўшы незалежную Беларусь. Зрабіце вынікі, беларусы, і барыцеся. Як у краіне кажуць, боритеся і поборете. Вам Бог памагае. Трымаем строй. Зараз я хацела бы звярнуцца да тэксту Сергея Марцелева. Ён пісаў яго расійскай мовай, але я буду перакладаць яго, таму што я за беларускамоўны YouTube, і я спадзяюся, не абразіцца на мяне за тое, што я дазволіла сабе выкарыстоўваць яго тэкст у беларускамоўным кантэксце. Нас не зламаты, навіть не вбити, пише Вячеслав 109. Я спадзяюся, што беларуская нацыя таксама так лічыць, таму барацьба трывае, насамрэч барацьба трывае. Я зноўку падкрэслю, кіберпартызаны, буслы, ДНС, так, дружыны народнай самаабароны. Шмат суполак, якія зараз дэманструюць якасную барацьбу. Яны таксама не здаюцца і намёку на тое, што яны неяк скажуць, мы стаміліся, у нас няма часу, мы заняты працай, такога не будзе. Таму я ўпэўнена, што беларуская гісторыя зменіць свет, таму што на прыкладзе беларускай дыктатуры сучаснай, я спадзяюся, нарэшце зробяць вынікі, і наступствы дыктатуры будуць проста, што называецца, з каранёў прыбірацца, таму што гэта страшна. Калі беззаконна убіваюцца людзі, я нагадаю, Саша Трайкоўскага не была адчынена крымінальная справа, Александр Вікора таксама зачынілі, і ніводнай крымінальнай справы не адчынена па загінутых, па забітых у Беларусі. Ні Вітольд Ашурак, ніякіх намёкаў, але гэта ўсё папераду, я ўпэўнена. Кожны адкажа за тое, што ён зрабіў. Кожнае злачынства мы бачым. Нават тая новая апазіцыя, якая зараз робіць выгляд, што яна прабеларуская, нам вядомы факты здрады вашай, і гэта хутка ўсё з'явіцца, я ўпэўнена. Няхай не ад мяне, а ад іншых людзей, сведкі, якія зараз ёсць, і яны стучаць у набат, яны крычаць сос. Таму паглядзім. Пакуль не буду займацца дыскрэдытацыяй апазіцыйных сілаў, нібыта апазіцыйных, гэта не апазіцыя, гэта шайка нейкіх прахадзінцаў, якія дагэтуль скакалі пад лукашысцкую дудку, потым у паветры пераапрануліся, пераабуліся і робяць выгляд, што з'яўляецца нейкай новай сілай, якая чамусьці лічыць, што мы нейкі адзін народ з маскавітамі,
Падымайце гісторыю, чытайце. Беларусы ніколі не вызнавалі маскавітаў братамі. Беларусі, як і Украіна, ўсё жыццё, ўсю гісторыю яны ваявалі супраць Арды. Згадайце сваю прыватную гісторыю і жывіце не па-бабарыканскі, забудьце. Некі там Кастуль Скаліновскі, каб у цябе язык адсох, падла. Жывіце сваю гісторыю, таму што гэта ваша нацыянальная адзнака. Калі вы прапануеце забойцу ў медыятары, вы ламанага гроша не каштуеце. Вы злачынец. І за гэта будзеце таксама адказваць. Я дзякую усім шчыра, хто зараз прымае ўдзел у справе Нюрнберга і хто спрабуе падняць усе злачынствы, якія адбыліся і па-за мяжой Беларусі, і ў Беларусі на міжнародны ўзровень. Нават тыя пераапранутыя, якія прымалі ўдзел у злачынствах, будуць высветленыя, і я спадзяюся, па іх таксама вось гэтая судовая справа пройдзецца, і мы зробім вынікі. Больш ніколі не прапусцім навалач у свае справы. Я яшчэ раз кажу, маскавітам у беларускіх справах рабіць няма абсалютна нічого. Сядзіце на сваёй рашкі, падыхайце ад розных атручанняў, якія вы там пры бадзяжанні ўсякай фігні п'еце, займайцеся сваімі справамі, жывіце сваёй краінай, таму што у вас праблем поўна. Не суньце нос да нас, наша зямля належыць толькі нам. Выключна. Сергей Марцлев. Дайсці да плошчы. Мясасечка падчас плошчы 2010 пайшла ў прайм-тайм асноўных тэлеканалаў БТ. Нават расійскія шоу Comedy Woman уключыла ў свой пашлаваты нумар «У твоей галаве розныя пазіцыі», а ў Менскі разгналі мітынг апазіцыі. Прэлюдыя залог рэзананснай акцыі. Гэта тычыцца не толькі палітыкі. Такім чынам некалькі сутак да дэманстрацыі. Тарковскі зняў дзіўны фільм «Салярыс». Настолькі своеасабісты, што Станіслаў Лем распавядаў мне ў нулявых, як ён ім незадаволены. Бывае, што чапляе нейкая сцэна, эпізод, нават жэст. Для мяне прадвеснікам такога інтуітыўнага жаху стаў звон падвесак з хрышталя, якая сыходзіць з неіснуючай жанчыны. Зусім як наперадодні плошчы. Нарада кандыдатаў у прэзідэнту ператваралася ў шапіто. Прадстаўнік Міхалевіча уважліва слухаў і варушыў вухамі. Права голасу яму, здаецца, кандыдат не даў. Уст, спасылаючыся на знаёмстве ў службе бяспекі прэзідэнта, нешта там прапанаваў касмічнае. Па выніку яму прыляцела адветка ў выглядзе рэальнага прысуду суду. Іх слухалі. Рамашэўскі ў шкарпэтках бегаў за Статкевічам па лесвіцы і крычаў: «Мы не дазволім табе! Пад дубінкамі! Вафёл ганебны!» Гэта Марцлеў да Рамашэўскага. Не дазволіць ён. Хто Статкевічу нешта можа забараніць? Пасля аказалася, што хрысціянскі дэмакрат Віталік пісаў даносы. Дарэчы, з нагоды праслухоўкі. Слухалі ўсіх, татальна. Многіх яшчэ за паўгода да выбараў. Цэлыя прасцыні сценаграм умяшаліся ў асабістае жыццё, сталі асновай абвінавачвальных заключэнняў, прадстаўленых пракуратурай. Скайп, пошта, офісы, тэлефоны, кватэры фігурантаў. Мікалай Віктарович гаварыў з кандыдатамі ў прэзідэнты Саннікавым і Някляевым за пару дзён да выбараў. Сустрэча з паэтам была ў кафе. Паэт Владзімір Някляеў, вядомы ў Беларусі. Сустрэча з паэтам была ў кафе. Амаль публічнай. Моладзь, даведаўшыся пра палітыкаў, прыходзіла фатаграфавацца. Прысутнічаў шэф штаба Някляева Дзмітрыеў. Дамовіліся пра сустрэчу на 2 гадзіны да плошчы для каардынацыі дзеянняў. Падрабязнасці зіхацелі ў усмешках кандыдатаў. З Саннікавым і Бандарэнка Статкевіч раіўся 17 снежня ў кафе на круглай плошчы. Зместу размовы не ведаю, але вынікаючым пратаколам адышоў пасля размовы з шэфам. Больш з кандыдатам гаворыць не было з кім. 17 снежня ўвечары стала вядома, што затрымалі лідара маладога фронту Дашкевіча і яго паплечніка Лобава. Другі яшчэ той дурань, прабачце. Цягаў з сабой нейкія абцуе, хоць сам дэсантнік пасля дэмабілізацыі накшталт і справіўся бы сам.
Не буду распавядаць, да якой палітычнай опцыі належаў малады Дэмбель да маладога фронту, але адкупіў сваё. На хлопцаў напалі 2 штатных правакатара МУС. Далей синхроннае следства, суд, прысуд. Мяне сітуацыя падбешвала. Спытаў кандыдата: «Мікалай Віктарович, схаваць вас?» Статкевіч стрымана адказаў: «Я іх не баюся». Сышліся на тым, што дзень выбараў Мікалай правядзе ў вельмі сакрэтным месцы, а менавіта на маёй кватэры, кіраўніка яго штаба. Там яго дакладна не знойдуць. Сярод нас не было спецыялістаў па асабістай бяспекі. Мерапрыемствы па эвакуацыі палітыка хутчэй абапіралася на здаровы сэнс, чым на вопыт. Трое ў пад'ездзе, візуальны кантроль высокіх кропак двара, людзі на выездзе з яго. Мікалай Віктарович відавочна большы інтэлектуал, чым я. Глядзеў гістарычны канал. Я паспеў схадзіць купіць бутэрбродаў, прагаласаваць. Абожнюю ягонае з народам у буфеце. І за каго ж вы галасавалі? З дрэннай, як хаваецца іроніяй, пацікавіўся кандыдат. Трэба было падыграць. Так, за аднаго прафсаюзнага дзеяча. Афіцыйнае месца працаўладкладвання Статкевіча ў перадвыбарнай біяграфіі супрацоўнік прафсаюза РЭП. У 6 была прызначаная сустрэча з Уладзімірам Нікляевым і шэфам яго штаба Дзмітрыевым. На прыватнай кватэры, у доме каля адміністрацыі Лукі. Мы не спазніліся, усё ж такі дакладнасць, ветлівасць каралёў. Нас упусціла немаладая усхваляваная жанчына ў халаце. Я да гэтага часу не ведаю, хто гэта. Былая жонка або сястра Нікляева. З Володзем усё будзе добра, праўда? З трывогай запыталася яна. Статкевіч усміхнуўся так, як умее усміхацца толькі жанчынам. «Все будзе добра», – сказаў ён. Нават я яму паверыў. Працягнуліся хвіліны чакання. 10 хвілін, 15. Кандыдат не на жарт гневаўся. «Сергей Уладзімірович, дзе Нікляеў, рабіце сваю працу». Набіраюць Дзмітрыева. Дарэчы, у Дробнага быў нумар тэлефона з 3 шасцёркамі. Ён страшна ганарыўся сваёй абрэвіятурай «Пекла». Часам такія штрыхі скажуць больш, чым кніга. Ён падняў трубку. «Андрэй, што здарылася? Дзе твой кандыдат?» Рушыла ўслед паўза, крыхі больш, чым можна было сабе дазволіць у той момант, але дастаткова, каб маякнуць куратару. «Сустрэча будзе ў іншым месцы. Праз 10 хвілінаў за вамі заедуць, спускайцеся». Мы развіталіся з гаспадыняй. У двары нас чакаў ужо Лексус з кіроўцамі Дзмітрыева. «А, вас двое? Ну, сядайце, сядайце». Пакуль ехаў, мне пастаянна чапляўся ёй фізіяномію віслая замшаватая куртка Андрэя. «Добра, будзем лічыць прылюдныя да будучыні гвалту. Мы не ведалі, куды нас везуць. Па часе яшчэ паспешвалі на вакзал». Прабачце, перакладаю і трохі блытаюся. Прыязджалі нашы паплечнікі з рэгіёнаў, збіралася калона на плошчу з Паўлам Свярынцам. Аўто, завідваючы тармазамі, засвістала. «Дзе гэта мы?» – незадаволена спытаў кандыдат. А кандыдатам Сергей Марцелев, Сергей Владимирович, называе Мікалай Статкевіч. Кіроўца, калектарная 42, офіс. Гавары праўду. Гэта была пастка. Нікляеў, здавалася, цалкам знік і ніякіх перамоваў не планаваў. Ён механічна апранаў чырвоны лыжны камбінезон і маўчаў. Гадзіна маўчання. Я так назваў гэтую дзіўную сітуацыю. Мікалай Статкевіч прыкметна залаваўся, у яго дрэнна ўдавалася гэта хаваць. Прыйшла жонка паэта і офісная чэлядзь мне строга парэкамендавала саступіць ёй месца. Ды калі ласка, жанчына ўсё-такі. Мікалай Статкевіч сказаў скрозь зубы: «Сергей Уладзімірович, вы б селі куды-небудзь?» «Нічога, Мікалай Віктарович, пастаю, я яшчэ малады», – ляпнуў я і толькі тады зразумеў уласную бестактоўнасць. Ольга моя аднагодка. Гавары праўду збіралася адправіцца на плошчу сваёй калонай, ахоўваючы мікрак з гуказмацняльнай апаратурай. З гукам здарыўся шэраг нейкіх мутных гісторый. Адказнага за апаратуру Мішу Пашкевіча
прэвентыўна зачынілі за суткі да падзеі. Фармальна падстава з яго слоў падазраваны ў збіцці фальшывых грашовых купюр. Незразумела, як знікла апаратура, за якую адказвалі Алейнікаў і хто-то яшчэ. Машыну сагналі, гіпс здымаюць, кліент з'язджае, нічога не ведаю. Атачыўшы мікрааўтобус, мы рушылі ўніз, да Нямігі. Статкевіч, Некляеў і я ішлі збоку ад калоны. Шлях заступіў пастаўлены папярок аўтамабіль ДПС. Супрацоўнік у форме казаў прафсаюзным прафесійным рэчытатывам. Тармозім машыну, рада дасмотру, дрожаць, баяцца. Яму адказвалі ў падобным стылі. Ваши дзеянні незаконны, прапусціце нас і іншыя. Звычайны дыялог, досыць мірны. Серыя нішто не перадвесціла. Далейшая загадка для мяне самого. Кіроўнік службы бяспекі кандыдата Некляева схапіўся за борт міліцэйскага аўто, як вавёрка за шышку. Ён быў першы. Потым толькі долучыліся астатнія. Мне складана гаварыць і думаць дрэнна пра гэтага чалавека. Шмат гадоў з ім знаёмы, але гэта ён даў сігнал да атакі. Аднекуль зверху пачалося грамочна «Працуем!». Пасыпаліся байцы ў чорных масках, змярканне расцвілі выбухамі светлошумовыя гранаты. Ішоў з кандыдатамі, мне дастаўся абед з дэсертам. Адразу дзве, на правай руцэ распёкся апёк, сам ляжаў маскай у гурбе. Не, я не быў мэтай, нічога катастрафічнага са мной не адбылося. Самае страшнае – гэта пачуццё бездапаможнасці і безвыхаднасці. У галаве калоны з намі ішла зусім юная дзяўчынка, чыя-то карэспандэнт з камерай, ціліць не большая, чым яна сама. Яна ляжала ў снезе ў метры ад мяне, і вырадкі ў масках з асаблівай жорстокасцю збівалі яе нагамі. Думаеце, яна прасіла іх у літасці? Не, яна плакала, і з адзінай просьбай было: не разбіце камеру. Я не мог ёй у нічым дапамагчы, і мне вельмі сорамна. Калі хто яе ведае, перадайце, калі ласка, што я шчыра прашу прабачэння. Оркі нешта мудрае з мікрааўтобусам нешта зрабілі і нешта грузілі. Паветра літаральна клубіўся ад густога маты і паху пораху. Транспарантны сродак потым пакажуць у навінах БТ. Нібыта начыненая арматурай і бандыцкімі страшнымі прыстасаваннямі. А вось людзей, якія напалі на калону, не знойдуць ніколі. Спачатку БТ распавядала, што п'яная апазіцыя, хуліганы напалі на міліцыянтаў і збілі іх. Балонкі Зімоўскага знялі кранальны рэпартаж, як варту, правапарадку, БРСМаўцы прыносяць у бальніцу кветкі. Гэта ж пацвердзіў па тэлебачанні кароткатэрміновы арышт Дзмітрыў. Пасля ён выйшаў міністр унутраных спраў Куляшоў і неахвотна сказаў: гэта не мы, нічога не ведаем, усё. Опер КДБ на следстве пераканаў, што ў міліцыі не было неабходнасці збіваць кандыдатаў у прэзідэнты. Дастаткова затрымаць на законных падставах, 6 на праезджай часткі. Не дурны довад, але яны зрабілі так, а не інакш. Камітэцкія афіцэры прыватна паўтаралі, што гэта справа рук расійскай ваеннай выведкі. Калі так, што ДРГ ГРУ Расійскай Федэрацыі беспакарана тварыла на нашай зямлі. Нягледзячы на гнеўныя склапытанні паветра на адрас Польшы і Германіі, версія расійскай правакацыі першапачаткова была галоўнай у следства. Яе агучыў кандыдат БНФ Рыгор Кастусёў. У тэлевыступе пасля арышту і яго неадкладна вызвалілі. Сутак не прайшло. Накшталт, як мышабрацтва спрабавалі сарваць дыялог рэжыму з Еўропай, чэкістам цяжка было паверыць, што ўласныя суграмадзяне стаміліся за 15 гадоў ад ілжывага хама ў тэлевізары. На лоб легла цёплая рука, і жаночы голас спытаў: «З вамі ўсё добра? Вставайце». 2 падрыву светлошумовой піратэхнікі паблізу амаль пазбавілі мяне зроку і слыху. На снезе ляжаў Некляеў у чырвонай курцы. Ён здаўся мне адным суцэльным плямай крыві. У галаве той самай меладычны звон жанчыны з Салярыса. Здавалася, яна сыходзіць, не паварочваючыся, і яе не дагнаць. Я усміхнуўся ўслед. Кульгаючы падышоў Мікалай Статкевіч.
Падпалкоўнік змог адмахнуцца ад банды ў масках, хоць і моцна пацярпеў. На скуле была шырокая гематома, сіняк па-расейскі. Што-то яшчэ кепскае з нагой. За яго заступіўся малады хлопец з калоны сярод шараговых актывістаў і кіраўнік сярэдняга звяна. У іх былі годныя людзі. З вамі ўсё ў парадку, Сергей Владимирович? Будзённа, спытаў кандыдат. Я паглядзеў на абпаленую раку, па якой тая сцікаў снег. З гэтай хвіліны для мяне гэта было не проста праца. Або рэжысура, або тэлевыступ, праграмы, тэксты. Падабалася мне гэта ці не, я быў на вайне. Добры афіцэр заўсёды зможа мабілізаваць байца. Вядома, Мікалай Вікторович, можам ісці. Мы пролезлі праз плот дзіцячага садка і пайшлі дварамі на нашу плошчу. Самую маштабную акцыю пратэста дзесяцігоддзя. Мы дайшлі да плошчы. Мы былі там. Прабачце мяне трошкі за памылкі, мабыць, не вельмі годна. Я прачытала, таму што на хаду пераклад з расійскай мовы робіцца. Гэта нелёгкая справа. Добра, што няма ў навушніках ніякага сінхрону, таму што мне бы гэта яшчэ заважала. Ми не втомилися, пише В'ячеслав 109. Клім-клім, вітаю вас, вітаю. Артемчику, бачу твоє повідомлення. Я дякую шчыра Сергею Марцелю за тое, што ён зараз прачыняе завесу таго, што адбывалася на плошчы 2010, таму што именно плошча 2010 сакумулявала, на мой погляд, усе рэсурсы, якія выбухнулі ў 2020 годзе, таму што памяць плошчы 2010 жыла ў беларусах, кожны з нас памятаў падзеі. Я нагадаю, Уладзіміру Некляеву на плошчы 2010 вельмі моцна разбілі галаву. Па нагах Мікалая Статкевіча скакалі чарнашмотачнікі. Шмат людзей у тую ноч каля дома ўраду пастраждала, і вось гэтая плошча 2010 і 2020 гэта абсалютна крывавыя шрамы на сэрцы кожнага сапраўднага беларуса. І літаральна зараз Сергей Марцелев адзначыў, што і тады без расійскага ўтручання, на жаль, не абышлося. Расіянцы не зацікаўлены ў тым, каб беларуская нацыя існавала. Яны будуць рабіць усё дзеля таго, каб нас, як і украінцаў, знішчыць. Пакуль гэты каток вельмі моцна ідзе па украінскаму пытанні, але незабаром Беларусь. І мы павінны быць гатовыя да моцнай інфармацыйнай вайны. Мы павінны быць гатовыя, што, магчыма, маскавіты не прабачаць нам нашу ідэнтыфікацыю, не прабачаць нам наш сцяг, не прабачаць нам нашу мову. Мы іх павернем абавязкова, як герб, як нацыянальныя адзнакі. Але гатуемся да таго, што сусед, я беру у коскі, а сапраўды вораг, ужо гатуе і чысціць зброю, каб накіраваць яе ў сэрца беларуса. Не мройце пра тое, што яны проста так забудуць пра Беларусь і вырашыць, што ў беларусы павінны жыць беларусы. Гэта акупанты. І яны працуюць па тых лекала, якія стагоддзямі закладалі у сваю, я не ведаю, гэта не дзяржава, гэта не да дзяржавы. Таму тыя санкцыі, якія зараз кранаюцца лукашысцкай улады, павінны таксама кранацца крэмлядзяў. Таму што галоўны спонсор тэрарызму знаходзіцца на рашкі. Расіянцы, якія апладавалі стоячы Крым наш, вінаваты не менш у тым, што зараз адбываецца і ў іх дзяржаве, і ў суседніх дзяржавах. Таму што гэта яны галасавалі за забойцу. Гэта яны галасавалі за расійскага Чікаціла. Гэта яны радаваліся таму, што яны могуць ваяваць і ўбіваць людзей. Таму трымаем строй і гатуемся да вельмі страшных падзеяў, якія могуць адбыцца, калі рэакцыі не будзе. Мы ўжо гадзіну з вамі ў эфіры. Я падкрэсліваю, такі умоўны таймінг працуе.
Я щиро дякую кожному, хто підтримує проекти, хто надає допомогу і хто вірить у те, що ми обов'язково переможемо. Нікого і нічого не бойтеся. Тільки від нас залежить, яка буде Білорусь, ну і Україна у моєму випадку. Розкривайте людям в очі, райте годні канали і кажіть завжди правду. Тому що я нагадую, кожен з нас знаходиться під склом. І кожна наша ідея буде мати вынік. І гэты вынік може закінчитися у суді. Тому бережіть себе, готуємося до страйку і пам'ятайте, що покуль живуть білоруси, живе Білорусь. Слава Україні!